Всем доброго дня. За віхурай часу мы забываемся азірнуцца, каб паглядзець, ці не прапусціў ты чаго істотнага, вартага ўвагі, вартага тваёй памяці. Менавіта таму нашае прызначэнне нагадваць кожнаму, што недзе побач існуюць людзі, здараюцца падзеі, якія важна захаваць ад разбуральнага ходу стагоддзяў. Сёння выпраўляемся ў чарговую фальклорную экспедыцыю. Яе парадкавы нумар 690. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае на паўднёвы ўсход краіны. Слушай, можешь кур-кур-кур? А тебя что было тогда? Ой, я провалилась. Слушай, стучался. Добрый вечер, щедрый вечер, пустите курей попеть. Добрый вечер. Прощавайте что-нибудь. Эй, куры, куры, не пейте рано, святый вечер. Ай, красно, красно, калина лузе, святый вечер. Ай, красней, красней, девочка у мамки, святый вечер. По двору ходила, весь двор красила, святый вечер. А у сени зашла, сени зазяли, святый вечер. А в хату вошла, сваты стояли, святый вечер. Сваты стояли, девочку пытали, святый вечер. Ти ты царевна, ти королевна, святый вечер. Я не царевна, не королевна, святый вечер. Я швачка, прачка, батька, водачка, святый вечер. Вялікі дзякуй, частуйцеся, мае даражэнькія. Дякуй, моя мамка. Хай будзе ў цябе і ў доме, і ў двары. А ў прыбытак і ў скаціне, і ў сям'і. Дзякуй, вялікі. Это как панкейки. Дайте еще. Для адметнага адпаведнага антуражу клічаўскія калектывы выехалі ў вёску Нясята. А значыцца, і мы, праехаўшы ад сталіцы 163 кіламетры, дабраліся сюды. Будзем назіраць за абрадам куры, слухаць спевы ўзорнага фальклорнага ансамбля «Купалачка» у кампаніі з заслужаным аматарскім калектывам Рэспублікі Беларусь, народным ансамблем народнай музыкі і песні «Жытніца». Але ж не варта забывацца на тых, хто ўжо гатовы распачаць працэс стварэння новага аздаблення для народнай песні. І гэта саунд-прадюсер Геннадзь Цыракваш і юная спявачка Вэйві. Снова рад приветствовать вас, друзья. Сегодня у нас интересная песня из народного колядного обряда «Куры».
и она должна быть выдержана в том же настроении, в котором сейчас находится наша артистка. Вейви, приветствую тебя. Здравствуйте. Скажи, пожалуйста, почему все-таки Вейви? Вэви – это переводится с английского как кудрявая, волнистая. И это новая волна. А как тебе наша песня, которую мы сегодня будем записывать в оригинальном исполнении? Мне она очень нравится. Когда она первый раз зазвучала, я представила себе, как куры бегут по двору. То есть ты сразу вошла в образ, да? Да. Ну, отлично. Ну что ж, начинаем нашу работу. Вейві – творчий псевдонім спявачкі, блогера з Гродна Юлії Яшченко. Фіналістка телепраекта «Великая сцена». Прадстаўніца ад Гродзенскай вобласці на фестывалі «Славянскі базар». Уладальніца гран-пры фестывалю «Адчыняй бай». У соцсетках мае 130 тысяч подписчиков. Когда к вам выхожу, все смотрят только на меня. Свой талант дарю, зрителям очень дорожу. Я словно из кино, актрисы главный милый взгляд. Кто ваша Мадлен Бон? Стоп, это же я. Ой, мамочка, нешта ў нашай хаце горача. Дык я 3 дні ў пячы паліла, варыла, тушыла, каб да нас калядоўшчыкі зайшлі, каб міма нашай хаты не прайшлі. Во, паспрабуй маю куццю. Ой, дык трэба ж Мароз пазваць. Мароз, заходь да нас, паспрабуй куццю. Каб у леце не марозіў ні бурачкі, ні морку. І ўсяго таго, што Бог судзіць. Пасеяць, пасадзіць. А ці бачыш ты мяне? Не, не бачу. Дык каб ты свету не бачыў за сваімі вазамі ды стагамі. А ты мяне бачыш? Не, не бачу. Да каб ты так не бачыла белага свету за сваімі гарбузамі, морквай ды буракамі. Ой, чапяла ўпала. Мабыць, хтосьці завітае да нас у госці. Добрый день вам у хату! Мы пришли до вас с весельем, промок свеженьким блинам и віншуем с колядою, низко кланяемся вам. А откуль вы идете? Мы люди простые, с далекого края, идем вокруг свету, аж до пана лета, и к вам зайшли, щодру принесли. Господиня, подаруй калядовщиков. Пачакайте, пачакайте, а яшчэ лепш, пакалядуйте. Пайшла коляда, колядуючи, а за ёй девки шадруючи. Коляда, колядица, добрая молодица. Зайшла коляда в первую хату, в первой хате кучу да пусть. Коляда, колядица, добрая молодица. Зайшла коляда в
Здымаем мы сёння ў Нясяце Клічаўскага раёна, але паколькі калектывы з раённага цэнтра, то і распавядаць я буду пра яго гісторыю. Першы пісьмовы ўспамін пра Клічаў як вёску Аршанскага павета датуецца 1592 годам. А ў 1738 годзе паселішча ўзгадваецца як дзяржаўнае сяло, дзе маецца 20 гаспадарак. У складзе Любашанскага стараства. Недзе праз 20 гадоў Клічаў набывае статус мястэчка. Усё таму, што колькасць гаспадарак павялічылася да 25. У мястэчку Клічаў меліся народная вучэльня, царква Святой Троіцы, хлебазапасны магазін, ажно 4 крамы і млыны, натуральна, шынок. Да таго ж 2 разы на год, што даволі істотна, праводзіліся кірмашы. Побач з мястэчкам знаходзіўся фальварак Клічаў, уладанне графа Патоцкага. Ой, як добра вы спявалі. Пакажыце, з чым вы да нас завіталі ў госці, а мы тады паглядзім, чым вас частаваць будзем. Паглядзіце, які мядзведзь у нас. У нас мядзведзь калматы. Забіў яго дзед барадаты. Ён мёд хацеў увесь лізаць. Ну як яго тут не спаймаць? Зараз ён пацешыць нас. Пакажы, Мішка, як дзяўчаткі перад люстэркам прыгожваюцца. А покажи, Мишка, як бабы на поле идут. Ногу через ногу тягнуть, яшчэ стануть. Думают, ісці ці не. А покажи на Мишке, як бабы с поля идут. А с поля бабы идут, так их на коне не догонишь. А покажи на Мишке, як бабы ядуть. Ой, як бабы ідуть, повну ложку каші собі беруть. Ой, молодчинка, Мишка. Мы пришли с козою сэрою, вельми смелою. Дык няхай же яна паскача. У меня коза вученая, прошла усе навуки, ведаю розные штуки. Го-го-го коза, го-го-го шера, где коза ходить, там жито родить. Го-го-го коза, го-го-го шера, где коза хвостом, там жито кустом. Го-го-го коза, го-го-го шера, где коза рогом, там жито стогом. Го-го-го коза, го-го-го шера. Ой, коза упала, сдохла, пропала. Зараз. Господыня, иди, колбасу неси, 3 ковалки сала, каб коза устала, 1 мерку овса, каб коза пошла, 1 мерку жита, каб была сыта. Яна так добра скакала, что заробила себе на подарунки. Гроши. А зараз потанчим. Ненадолго вяртаемся з Нясяты Клічаўскага раёна ў Мінск.
Узорны фальклорны ансамбль «Купалашка» быў створаны ў 1996 годзе. А значыцца, сёлета адзначыць 30-гадовы юбілей. Кіраўнік калектыву Наталья Коктыш адна з тых, хто падтрымлівае і захоўвае народную творчасць. Усе, хто прайшоў шлях станаўлення ва ўзорным фальклорным ансамблі «Купалачка», навучыліся галоўнаму – уменню разумець і шанаваць народную музыку, несці яе слухачам, не спыняцца на дасягнутым. Некаторыя з удзельнікаў ансамбля працягваюць навучанне ва ўстановах сярэдняй спецыяльнай і вышэйшай адукацыі ў галіне культуры. А цяпер, калі ласка, да саунд-прадюсера Геннадзя Саракваша и спявачки Вейви. Давай сразу же с самого начала создаем настроение, создаем образ, поем. Эй, куры, куры, не бойся рано. Можно еще чуть больше настроения добавить. Вечер, ай, красно, красно, калина у лузе, святый вечер. Все супер получается, чувствуется твое мастерство, молодец. Скажи, пожалуйста, ты этим летом посетила 14-ю страну. Мое хобби – это ездить по разным странам. И я мечтаю съездить как можно больше в новые страны, но всегда я возвращаюсь в свою Беларусь. И у меня была написана песня «Сердцем с Беларусью». Мне больше понравилась Австрия. Там были красивые закаты, горы, красивая архитектура. Но самое запоминающее было там – это солярий с лошадьями. А сейчас продолжаем. Працягваем паглыбляцца ў мінулае цэнтра Клічаўскага раёна. Цягам 10 гадоў, пачынаючы з 1904-га, тут працаваў шклозавод, на якім выраблялі аптэчны, парцалянавы і хімічны посуд. У савецкія часы, дакладней у 1924-м, Клічаў стаў цэнтрам раёна Бабруйскай акругі. 27 верасня 1938 года паселішча набыло афіцыйны статус пасёлка гарадскога тыпу. Падчас Вялікай Айчыннай вайны ў чэрвені 1942-га непадалёк ад Клічава літаральна за 10 дзён быў створаны першы ў Беларусі партызанскі аэрадром.
А яшчэ час захаваў прыгожую легенду пра паходжанне назвы горада. У даўнішнія часы прыехаў на гэтыя шчодрыя землі з маладой жонкай чалавек з імем Кліч. Адбудаваў дом на беразе Ольсы, штодня паляваў ці вудзіў рыбу, а ўвечары жонка яго сустракала. Аднаго разу узнялася страшэнная бура і перавярнула човен Кліча. Больш ён да хаты не вярнуўся. Але жонка ўсё адно выходзіла на бераг і чакала мужа. На тым месцы з часам узнікла паселішча і назвалі яго Клічаў. А яшчэ маецца меркаванне, што клічамі раней называлі царскіх вестуноў, людзей, які абвяшчалі царскія загады. Мажліва, за верную службу сяло і было падараванае аднаму з такіх клічаў, адсюль і назва. Дякую вам за пачастункі, каб у гэтай хаце, у каморы і амбары было заўсёды што даць. Мы віншуем вас со святом, шчасця вам всяго багата. Каб была у вас пшаніца, як прыгожая дзівіца. Каб добрыя былі каровы, а вы былі здаровы. Каб вялись у вас цялушкі, кураняты, свінні, птушкі. Каб коцы мэкалі, а бараны бэкалі. Каб капуста ўрадзіла усім людзям на дзіва. Щодрага вам лета, багатага хлеба. 100 год жавіце, дзяцей расціце. А вы, дудачкі, іграйце. А вы, девочки, гуляйте. А вы, хлопчики, свистите. А вы, гостики, пляшите. І яшчэ адзін невялічкі перапынак у гасцяванні ў вёсцы Нясята Клічаўскага раёна. Ансамбль народнай музыкі і песні «Жытніца» быў створаны ў кастрычніку 1991 года. Праз 3 гады атрымаў найменне народнае. У 2010-м званне «Заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь». Заснавальнікамі калектыву з'яўляюцца муж і жонка Уладзімір і Алена Вакс. Інструментальны склад ансамбля вельмі разнастайны. Баян, цымбалы, скрыпкі, жалейкі, балалайкі, бубен, барабан, беларуская дуда, акарыны, мандаліна, гуслі. Многія інструменты са згаданых зробленыя сваімі рукамі. А вось на што здатныя творцы ў нашай студыі гуказапісу зараз і даведаемся. Зазірнем да саунд-прадюсера Геннадзя Саракваша і спявачкі ды блогера Вэйві. Да, вокалист. Давай позитивнее его, ярко спой. А осень зайшла, Да, здесь можно чуть-чуть отпустить немножечко, легче спеть. вечер. И ярко. А в хату войшла, сваты стояли, святый вечер. Знаю, что ты сейчас и блогер еще, да? Да. А скажи, какие успехи у тебя? У меня сейчас в сумме всего 35 тысяч подписчиков. А вообще в идеале сколько подписчиков ты бы хотела? Я бы хотела 1 миллион. Но раньше я мечтала просто о 1000, а сейчас у меня мечта о 1 миллион. И спеть с каким-нибудь артистом, который сейчас очень известный. С белорусским артистом или с какой-то мировой звездой? Наверное, с белорусским.
Хорошо, продолжаем. Хороводе мы были, хороводе мы были, ой, люли мы были, ой, люли мы были. А что мы там видели, а что мы там видели, ой, люли видели, ой, люли видели. Мы видели порошку, Манечку и Манечку, ой, люли порошку, ой, люли порошку. Ты, Манечка, потанцуй, кого любишь, поцелуй, ой, люли поцелуй, ой, люли поцелуй. Я люблю, конечно, всех, но вось гэту больше всех. Мы працягваем распавядаць вам пра людзей і рэчы, якія здолелі адшукаць адно аднога, якія здолелі зрабіць адно аднога лепшым і больш дасканалым. Пра гэта ў рубрыцы «Простыя рэчы». Уладзімір Георгіевич Вакс, кіраўнік заслужанага аматарскага калектыву Рэспублікі Беларусь, народнага ансамбля народнай музыкі і песні «Жытніца», настаўнік па класу скрыпкі дзіцячай школы мастацтва горада Клічава. А маленства ягонае прайшло далёка за межамі нашай краіны. Я родился в Советском Союзе, в далеком Казахстане. Там родились и мои предки, значит, мои родители. Со стороны папы эстонская фамилия, которая еще во время Столыпинских реформ на новые земли прибыли туда, в Казахстан. Мама уроженка Узбекистана, она русская. Вот. Ну и такая вот город Темиртау, казахстанская магнитка, такая родилась очень интересная интернациональная семья, в которой получился и я. У 1978 годзе, калі юнаку спомнілася 15, бацькі пераехалі ў беларускі Бабруйск. Уладзімір Георгіевич скончыў музычнае вучылішча ў Магілёве па класу скрыпкі. Тое, што ён абраў шлях музыкі, справа выпадковая. В семье у нас в родне никого музыкантов вообще не было. Вот. Ну, все, наверное, есть свои случайности или не случайности. Когда я был во 2 классе общеобразовательной школы, к нам в класс зашли 2 молодые учительницы, выпускницы музыкального училища по классу скрипки, задали вопрос, кто хочет научиться играть на скрипке. Для нас это было, для всех, ну, то есть вообще что-то непонятное, потому что и телевидение было тогда редкая вещь. Если скрипку видел, то только по телевизору. А слышать живую, конечно же, нет. То есть это скорее было просто из интереса. Уладзімір Вакс трапіў да цудоўнага педагога Розы Яковлевны Любі, адзінокай жанчыны, якая ўсю сябе аддавала дзецям. Для того, чтобы обучить вальсу, она включала, как мы говорим, граммофон или грампластинку и танцевала вместе со мной, чтобы было это ощущение правильности, правильного чувства ритма. Уладзіміру Георгіевичу пашчасціла сустрэць у Бабруйску сваю будучую жонку Алену, таксама выпускніцу музычнага вучылішча, аднадумца і паплечніка. Разам, жывучы ў Арэхаўцы, яны і стварылі ансамбль «Жытніца». Для таго, каб надаць яго гучанню аўтэнтычнасць і многаграннасць, Уладзімір Вакс не цураецца экспериментовать. Вот один из этих экспериментов таких, это вот лира. Собственно, на словах, как бы на разговорах слышал об этом инструменте старинном, пользуясь сетями интернета, попробовал это сделать. Попробовал это сделать из простого корпуса гитары, потому что, ну, иначе ничего не получается. Все остальное уже сделано руками своими. Мы яшчэ крыху дадалі звестак у агульную скарбонку ведаў пра тое, што стварае летапіс нашага народа.
Вот мы и закончили нашу работу. Скажи, Вейви, ты довольна? Да, Ты надеешься на то, что эта песня, которую мы записали с тобой, станет хитом? может быть. Может быть. Тебе она нравится? Очень. Рад нашей работе. Прощаюсь с тобой. До свидания. Вось і завершыўся час, адведзены на стварэнне новай афарбоўкі да народнай песні і наше вандраванне ў Клічаўскі раён. Будзем слухаць «Эй, куры, куры» ў выкананні Вейві. Я ж прызначаю чарговае спатканне праз тыдзень. Паедзем у сталічную гімназію нумар 14 да мінскіх музыкаў. А вы не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах. Тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. Я ж не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю.